Змены ў захадах датычна хатніх агрэсараў. Прапагандысты знялі сюжэт пра былых добраахвотнікаў, параўнаўшы іх з калабарацыяністамі. У Менску неўзабаве стартуе новы сезон фестывалю вулічнай ежы. Пра гэтыя ды іншыя навіны серады 17 чэрвеня апавядзём найбліжэйшымі хвілінамі. Вітаю! Улады плануюць узмацніць кантроль за хатнімі гвалтаўнікамі. Паводле новага законапраекту, прэзентаванага на паседжанні ў Савеце Рэспублікі, на прафілактычны ўлік будуць ставіць людзей, якія двойчы здзейснілі злачынства ў сямейна-бытавой сферы. Пры гэтым, як адзначылі аўтары законапраекту, не будзе мець значэння, ці агрэсара прыцягнулі да адказнасці, ці справу спынілі пасля прымярэння бакоў. Цяпер хатніх гвалтаўнікоў караюць штрафам ці пазбаўляюць волі паводле розных артыкулаў крымінальнага кодексу. Ад наўмыснае прычынення лёгкага цялеснага пашкоджання да забойства з асаблівай жарстокасцю. Беспасярэдне закону аб супрадзеянні хатняму гвалту ў Беларусі не існуе. У 2018 годзе Александр Лукашенко раскрытыкаваў чарговы праект такога закону, назваўшы яго, цытата, «дурнотою, узятую з захаду». Аднак у 2023 ужо сам заклікаў змагацца з гвалтам у дачыненні жанчын і дзяцей. Телеканал ОНТ выпусціў сюжэт пра полк імя Кастуся Каліноўскага, дзе паказаў 3 чалавек, звязаных з падраздзяленнем. Аўтары матэрыялу паспрабавалі максімальна дыскрэдытаваць добраахвотнікаў, ды нават параўналі іх з калабарацыяністамі часу Другой сусветнай вайны. У сюжэце прапагандысты паказалі Васіля Верамейчыка, якога пасля экстрадыцыі з В'етнаму асудзілі на 13 гадоў зняволення. Сцвярджаецца, што ён працуе на лесапільні ў калоніі. Экс-каліновец Максім Ралько, які адбывае 10-гадовы тэрмін, на камеру звярнуўся да Александра Лукашэнкі, ды папрасіў паспрыяць ягонаму вызваленню. Гісторыя трэцяга чалавека Андрэя Сергеева пададзеная блытана. Ад страйку на Атланце да трапляння на фронт. Прадстаўнік следчага камітэту ў прапагандысцкім сюжэце заявіў, што чальцоў палка Каліноўскага дагэтуль прыцягваюць да адказнасці, ды прапанаваў удзельнікам падраздзялення добраахвотна пайсці на супрацу з беларускімі сілавікамі. У Беларусі працягваюць затрымліваць людзей за здраду дзяржаве. Як адзначае праваабарончы цэнтр «Вясна», на сярэдзіну чэрвеня паводле гэтага артыкула асудзілі 129 асобаў, у тым ліку 16 жанчын. Жорсткія прысуды атрымалі палітыкі, журналісты, былыя вайскоўцы, рабочыя і сілавікі. Сярод самых вядомых справаў прысуды палітыку Святлане Ціханаўскай, актывісту Мікалаю Аўтуховічу, культурніцкаму менеджеру Паўлу Белавусу. Таксама паводле гэтага артыкулу судзілі 6 сем'яў, агулам 14 чалавек. Сярод іх сям'я Корсакавых з Менску. Жонцы і мужу прызначылі 12 і 14 гадоў адпаведна, а іхную дачку судзілі завочна. Дзяўчына перабывае зараз ва Ўкраіне да 11 гадоў зняволення. У сувязі з расійска-украінскай вайной паводле здрадніцкага артыкулу прайшлі не менш чым 43 асобы. У тым ліку гэта так званыя рэйкавыя партызаны. З 2023 за здраду дзяржаве прадугледжанае смяротнае пакаранне. Абітурыенцкі стрэс у самым разгары, але цяпер з'явіўся шанец атрымаць адказы на ўсе спрэчныя пытанні. У краіне пачала працаваць гарачая лінія ў правядзенні цэнтралізаванага тэставання. Праўда, кантралёры адразу заклікаюць падлеткаў не блытаць тэлефонную дапамогу з прабачэннем уласных памылак. Наўпрост звязацца з рэспубліканскім інстытутам кантролю ведаў можна праз тэлефон. Званкі ад бацькоў і абітурыентаў прымаюць з 9 да 18. Лінія будзе працаваць да 22 чэрвеня з перапынкам у нядзелю 21. Аднак у інстытуце папярэджваюць, кансультацыя не вырутая ад няўважлівасці. Калі абітурыент пераблытаў і няправільна запоўніў сам бланк адказаў, ніякія скаргі і апеляцыі на выніковы бал разглядацца не будуць. Першыя вынікі ЦТ выпускнікам даслалі напярэдадні. Балы за другое тэставанне, якое прайшло 5 чэрвеня, абітурыенты маюць дазнацца заўтра. Таксама з 18 чэрвеня пачынаюцца рэзервовыя дні для тых, хто не здолеў здаць экзамены ў асноўныя даты. Праблемы з вадой у Салігорску. Напярэдадні ўвечары ў мясцовых пабліках пачалі з'яўляцца паведамленні, што водазабеспячэнне знікла ў шэрагу раёнаў гораду. Хтосьці зусім застаўся без вады, хтосьці толькі з гарачай або, наадварот, з халоднай. Некаторыя салігорцы звязалі гэткую сітуацыю з заўчасным стартам планавага адключэння вады, якое паводле графіку пачынаецца сёння. Аднак праблемы з вадой узніклі нават на адрасах, якія ў першую чаргу адключэння не трапілі. А ў Салігорск
водоканале патлумачылі, што адбылася пазаштатная сітуацыя. Маўляў, у сувязі з рэзкім разборам вады з'явілася, цытата, «неабходнасць падключыць дадатковыя насосы». На асобныя адрасы арганізавалі падвоз вады. Станам на 9:30 раніцы афіцыйнай інфармацыі пра аднаўленне водазабеспячэння апублікавана не было. Хоккейная «Динамо» – важный идеологичный проект у нашей краине. Так заявил Лукашенко на нараде, присвеченной развитию хоккею. И он не только похвалил команду за найлепшую историю сезон у КХЛ, але и нечакана згадал футбол. Белорусская сборная зноў трапила под критику после матчу с Буркина-Фасо. А футбольная «Динамо» отрымала разнос за отсутность гучных поспехов. Вы видите, на каком уровне у нас футбол и так далее. Хотя министр не может сказать, что я не уделял внимания футболу. И как только, у нас же уделял внимание, это деньги давай. Дали динамовцам Минска, министра и денег. И что? Лучше играть стали. В кубках отличились, еще где-то. Лукашенко доручил комитету Держконтроля ему праверыць усе спартовыя клубы Беларусі. Што ж да хоккейнага «Динамо», ад яго Лукашенко запатрабаваў заваяваць кубак Гагарына. Пры гэтым скрытыкаваў вялікую колькасць легіянераў у складзе зуброў. Паводле яго амаль палова каманды замежнікі. И працягваем спартовую тему. Сёння на чэмпіянаце свету по футболе сустрэнуцца зборная Англіі і Харватыі. Але знакамітыя тры ільвы з англійскага герба ўжо здрадзілі сваёй камандзе. У дэлаўскім зоапарку ў ЗША гэтыя драпежнікі адназначна напрарочылі брытанцам паразу. Ці спраўдзіцца іх прагноз, пакажа матч, трансляцыю якога можна будзе паглядзець о 22:50 паводле Менску. А пакуль жа момант львінага галасавання без каментара. Сярэдзіна тыдня – час, калі ўжо можна складаць планы на выходныя. 20 і 21 чэрвеня ў Менску адкрывае летні сезон гарадскі пікнік вуліца Ежа. У батанічным садзе размесцяць абноўлены фудкорт, вялікі маркет мясцовых брэндаў, вулічны кінатэатр ды кулінарную школу. Госці будуць мець магчымасць пакаштаваць стравы нарвежскай, індыйскай, мексіканскай і іншых кухняў. Тых, хто любіць салодкае, парадуюць дэсерты. У меню папулярныя моці, трускаўкі ў шакаладзе, ёгуртавае марозіва і аўтарскія напоі. Арганізатары таксама абяцаюць насычаную праграму для ўсёй сям'і і шмат музыкі. На двух сцэнах выступіць больш за 20 артыстаў і гуртоў. Акрамя таго, запланаваныя майстар-класы, чайныя цырымоніі, заняткі пілатэсам, кіно пад адкрытым небам і дзіцячыя зоны. Кошт стандартнага білету на адзін дзень – 30 рублёў пры набыцці загадзя, ды 35 рублёў у дзень імпрэзы. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсата 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.